Сейчас попробую, подождите, что-нибудь. Выключить ноутбук. А флешку нужно? Что? Ну как знаешь, он тут Лешиной сестрой двоюродной. Передайте, ты включила ноутбук? Ариш. Если мы это с телевизором будем. Все, киньте этот телевизор. Думаю, никто больше никому. Все, останьте.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, мы с радостью собрались у день у доме Пана, коли тут присутні Алексей и Ксения збираються заснаваць свою сям'ю. Гэты момент для іх асабліва важны. Таму з любоўю ў сэрцы, у сяброўскай згодзе і братняй еднасці шчыра будзем маліцца за іх. Разам з імі будзем уважліва слухаць Слова Божае, якое Бог прамовіць да нас сёння. А затым, разам са святым касцёлам праз Хрыста нашага Пана, пакорна будзем прасіць Бога Айца, каб гэтых слугаў сваіх, якія заключаюць сужанства, ён ласкава прыняў, благаславіў і паяднаў назаўжды. Гэту святую мшу я ахвяру інтэнцыі Алексея і Ксении прашу для вас. Хай добры Бог благаслаўляе вас, каб вы любілі і шанавалі адзін аднаго ўсё жыццё, прабачалі адзін аднаму ўсё жыццё, былі шчаслівы тут на зямлі, але таксама пасля былі разам шчаслівы і ў вечнасці. У гэтай інтэнцыі я ахвярую гэтую святую мшу. А цяпер праславім Бога гімнам. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Ане Божа, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, ане Сыне одинородный, Иисус Христе, Ане Божа, Богу Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найперший, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Выслухай, Пане, наше покорные просьбы, отули Твою опекой суженства, якое Ты установил для помножения человечего роду, каб союз, який заключается под Твоей волей, с Твоей допомогой был тривалым, непорывным, праз Пана нашего Ісуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Теперь садимся, слухаем Слово Божие. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, дбайце про большие дары, и я покажу вам еще лепший шлях. Коли я говорю мовами людей и анёлов, а любови не маю, я становлюся як медь звонкая, або гулкие цимбалы.
И коли маю дар пророцтва, и спознауся таямницы, и маю всякие веды, и полноту веры, как переставлять горы, а любови не маю, то я ничто. И коли раздам усю маемость свою, и отдам тело свое на спаление, а любови не маю, нема мне з гэтага ніякай карысці. Любоў доўгацярплівая, любоў ласкавая, не зайздросціць, любоў непыхлівая, не ганарыцца, не бессаромная, не шукае свайго, не гневаецца, не памятае зла, не радуецца несправядлівасці, але радуецца разам з праўдай, усё зносіць, усяму верыць, на ўсё спадзяецца, усё церпіць, любоў ніколі не мінае. Гэта Слова Божае. Милостью Пана полнится земля, милостью Пана полнится земля. Счастливый народ Богом, якого есть Пан, народ, який он вибрав собі у спадщину. Ось вага Пана над тими, хто його боїться, над тими, хто сподівається на його милосердність. Милостю Пана повниться земля, душа наша чекає Пана, і Он наша допомога і оборона. Радується їм наше серце, на Його святое ім'я ми сподіваємося. Милостю Пана повниться земля, милосердність Твоя, Пане, нехай буде над нами, бо ми на Тебе сподіваємося. Милостю Пана повниться земля. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог есть любов, мы повинны любить один одного, бо Бог полюбил нас. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маці Єсуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єсус, і вучні ягоныя. І коли не хапіла вина, маці Єсуса сказала йому: «Не мають вина». Адказаў ёй Єсус: «Жанчына, ці гэта моя або твоя справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння. Яны змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім:
Цяпер зачарпніце і занясіце маршалку. І панеслі. Калі ж маршалак пакаштаваў ваду, што сталася віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверыў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка. Шановні брати і сестри, сьогодні вельмі важна падзея у житті Алексея і Ксенії. Яны перад Богом будуць абяцаць, што будуць любіць, шанаваць адзін аднаго ўсё жыццё. Жыццё сямейнае, яно і радаснае, і шчаслівае, і цяжкае. Сярод нас ёсць прысутныя сямейныя пары, і хтосьці пражыў 10 гадоў, хтосьці 20, хтосьці 30 разам. І ўжо вы самі дасведчылі і плюсаў, і мінусаў. Убачылі і дабро мужа або жонкі, але убачылі таксама слабасці. І вось добра, што вы сёння прыйшлі менавіта ў касцёл, бо у касцёле знаходзіцца самы галоўны Бог, Христос. І Ён ведае чалавека вельмі добра. Ведае Алексея ад самага зачацця мамы і ведае таксама Ксенію. Алексей яшчэ да канца не ведае Ксенію. Ксенія яшчэ да канца не ведае Алексея. І у вас будзе час адкрываць адзін аднаго. І будзе залежыць, як вы будзеце гатовы на дыялог. Я думаю, так жыццё паказвае, што у кожнага сямейнага чалавека ёсць дні, калі не хочацца размаўляць з другой паловай. Ёсць такія. Жанчыны гэта добра ведаюць. Мужчыны дагадваюцца. Бывае, чаго яна маўчыць, набраўшы ваду ў рот. А таму, што, можа, гэты мужчына зраніў яе. Яна, можа, не гаворыць, але ўжо калі бывае не вытрымлівае, бывае крычыць. І таму, для чаго я гэта гавару, каб не палохаць Алексея і Ксенію сямейным жыццём. Бо вы ўжо зрабілі крок, распісаліся ў ЗАГСе, а гэта ўжо канчатковая кропка будзе тут пастаўлена ў касцёле, дзе вы скажаце, што хачу быць з гэтым чалавекам да канца жыцця, да канца жыцця, у шчасці і няшчасці. І таму вяселле працягваецца, сёння пачалося, заўтра закончыцца, а жыццё будзе трываць. І таму сёння я прачытаў урывак з Евангелія таксама пра вяселле ў Кані Галілейскай. І глядзіце, было шмат людзей запрошана, быў таксама Езус і Марыя. І здалася бяда, віна няма. Не хапіла віна. Можа, там шмат пілі гэтыя людзі, я не ведаю. У гэтай сітуацыі вы таксама пасля імшы паедзеце ў рэстаран ці ў кафэ. І там чагось і будзе хапаць. Можа, таксама віна, я не ведаю. Можа, госці так любяць гэта віно, я не ведаю. І тады якія думкі ўзнікаюць, перажыванні, а што госці падумаюць. І вось Марія заўважыла недахоп віна і гаворыць Езусу: не маюць віна. А дзе віно, мы ведаем, яно не хутка робіцца. Віно, добрае віно гадамі бывае, трэба выстаяць, каб добрае віно. Это не можна. Цяпер можна, конечно, ў краму пайти купіць. У тыя часы не было такой магчымасці. Трэба віно было зрабіць, можа, за 2 гады раней, каб было добрае віно. І таму вось Марія кажа гэтым слугам: зрабіце тое, што сын скажа. А што ён сказаў? Напоўніце збаны вадой. Ну, госці не прыйшлі ваду піць, яны прыйшлі весяліцца, віна выпіць таксама. І таму ў нашым жыцці таксама бывае, Бог прапановвае і касёгаць: маліся. А што гэта малітва мне дасць?
много дае молитва. І таму на пачатку Алексей і Ксенія пастанавіце, што вы разам кожны дзень будете молиться. Калі не будете молиться, тады не будете заважаць добро адзін аднаго. Злы дух будзе нам мяшаць. Ён заўсёды мяшае. Я думаю, калі вы сустракаліся, не ведаю, колькі вы сябруеце да сённяшняга дня, але, я думаю, Ксенія убачыла ўжо трошкі ў Алексея тое, што не падабаецца ёй. І, думаю, Алексей таксама ўжо за гэты перыяд сяброўства таксама заўважыў, што мне таксама штосьці не падабаецца. І часта бывае, жанчыны хочуць сразу выправіць мужчыну, як кажуць, падкруціць гайкі. А трэба быць акуратным. Трэба акуратным быць, таму што ў кожнага чалавека ёсць свабодная воля. Бо часта бывае, жанчына шмат гаворыць, а мужчына не робіць. Думаю, чым гэта праблема? Сказаў адзін раз і хопіць. А не. Таму трэба зразумець, што кожны з нас нарадзіўся ў розных сем'ях. Алексей вырас у такой сям'і, ён знае сваю сям'ю. Ксенія, вы таксама выраслі у сваёй сям'і, і там вы узялі штосьці. І добра ўзялі, але, можа, таксама бачылі штосьці, на жаль, балючае. І можа насіць на працягу жыцця гэтыя раны. А мы сабраліся дваіх, каб дапамагаць з Божай дапамогай ажывіць нашу любоў. І чым больш я знаходжуся з чалавекам, муж з жонкай, або наадварот, жонка з мужам, тым больш люблю. Сёння Алексеева брат прачытаў такія словы прыгожыя пра любоў. Што такое любоў? Любоў доўга церпіць. Хто любіць цярпець? Ніхто. А любоў доўга церпіць. Любоў ласкавая. Таму не жалейце слоў прыгожых адзін аднаму. Не зайздросціць. Любоў не шукае свайго. Не шукае свайго. Чалавек, як жыве адзін, калі хачу, устолько ўстану. Калі хачу, устолько лягу. Што хачу, то і з'еў. А тут трэба ўжо глядзець на іншую асобу. Пацікавіцца асобай. Я аднойчы, хачу прыклад такі жыцця прывесці. Аднойчы бабуля прыйшла і говорить: ой, ксёндз, я цяпер магу шчасліва жыць. А я думаю, чаго? А што зараз? Я магу ў касцёл хадзіць, я магу спавядацца цяпер. А што такое? А гэта часу, чаму вы гэта не рабілі? У мяне быў муж. Я говорю, што вам муж забараняў? Не, я з імі сварылася, як мне потым ісці ў касцёл, не магу маліцца. А вось ён памёр, і спакойна цяпер магу маліцца. Это прыклад негатыўны, конечно. Але ёсць праўда, што бывае людзі, калі жывуць разам, бывае, паўтаруся, убачым слабасці, недахопы. А гэта не значыць, што трэба гэта чалавеку уцякаць, ізаліравацца. Наадварот, трэба ісці да Бога і маліць, сказаць: Ісус, я не знаю, чаго ён маўчыць, або чаго яна маўчыць. Я не знаю, чаго ён крычыць, або я чаго такая нервная. Памажы ўбачыць у мяне мой грэх. А калі я ўбачу грэх у сабе, я іду да споведзі, я вызнаю грахі, а потым прымаю святое прычасце Хрыста жывога, які любіць і Алексея, і Ксенію, і цёшчу, і цесця, і свёкра, усіх любіць. І таму пастанавіце ў сваім жыцці, каб сённяшні дзень, вот вы сёння прыйшлі, не апошні дзе вы ў касцёле. Кожную нядзелю прыходзьце разам, тут жывіце ў Стопцах, касцёл прыгожы пабудаваны. Гэта ўсё для чалавека, каб ён узрастаў у Богу. І таму, глядзіце, сёння чуем памнажэнне віна, і калі пакаштавалі, кажуць, такое смачнае віно. Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а потым, калі нап'юцца, горшае. А ты збярог віно аж дагэтуль. І таму вось і ў вашым жыцці, глядзячы на вас, я часта вянчаю людзей, говорю, вы як галубкі такія, такія прыгожыя адзеты, так прыемна пахнеце, так усё прыгожа, як на карцінкі. Але пасля, паўтаруся, вернемся дадому, прыйдзецца штодзённыя абавязкі браць, і бывае цяжка.
але трэба прасіць у Бога дапамогі, і ў Бога ўсё магчыма. Таму, шануйны Алексей і Ксенія, у вас сёння добры пачатак. І маю надзею, што ўсё жыццё будзеце разам любіць і шанаваць. А вы, шаноўныя госці, успомніце свае шлюб, можа, вянчаюся ў царкве або ў касцёле, успомніце, што вы абяцалі сваім жонкам, мужам. Ці вы шчаслівы, як сённяшняя пара Алексей і Ксенія? Ці вы змучаныя ўжо сямейным жыццём? А калі змучаныя, паглядзіце на іх і вспомніце, як гэта прыгожа любіць чалавека. А каб любіць, трэба мець крыніцу любові, это Бог. І таму сёння будзем прасіць добрага Бога, каб вас паблагаславіў, а вас, шаноўныя госці і бацькі, калі ласка, маліцеся за эту прыгожую пару Алексея і Ксенії, каб яны вытрывалі до конца і былі верны Богу і таксама верны адзін аднаму. Амен. Теперь, калі ласка, устанем. Умілаваныя, вы прыйшлі ў святыню, каб Пан Бог перад святаром і супольнасцю касцёла змацаваў святою печаццю ваше жаданне заключыць сужанства. Христос шчодра благословляе вашу сужанскую любоў. Вас, асвечаны святым хростам, адорвае і ўмацоўвае асаблівым сакраментам, каб вы былі верныя адно аднаму і прынялі іншыя сужанскія абавязкі. Таму перад абліччам касцёла пытаюся пра ваш намер. Алексей і Ксенія, ці вы прыйшлі сюды добравольна, каб свабодна, са шчырым сэрцам заключыць сужанства? Ці вы гатовыя, будучы ў сужанстве, любіць і шанаваць адно аднаго ўсё сваё жыццё? Грамчэй гаварыце. Ці вы гатовыя з любоўю прыняць ад Бога дзяцей і выхоўваць іх згодна з вучэннем Хрыста і яго касцёла? Малайцы. Просім Духа Святога асвяціць гэты саюз, удзяліць нарачоным ласку вытрываласці, няхай іхняя любоў стане знаком любові Христа і касцёла. Теперь гімн да Духа Святого. Приди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наполни лаской свыше них сердце, что стороны тобой, названы сутяжителем, ты найвищий Богодар, життя криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ты спосилаешь всем дорог, бо маєш силу от Отця, прости нам, ясни нам, ты множество мова заговорил, своею лаской освети сердце и розум наши, и сердце нам оздорови, и наши цноты узмацняй. Ты злого духа отгони, и с упокоем одари, за все ты за собой веди, и пробачение грешным дай простяви Отца познать, и шлях до Сына покажи, ты дух любови к твоей.
єси, Богу Отцю хвала завжди, і Сину воскреслому, Сутяжителю Тобі, хвала вечная веки. Амен. Покольки вы избираете заключить святый суженский союз, подайте одному правую руку и выкажите перед обличием Бога и Его косёла свою згоду. Дорогі брати і сестри, розважаючи про особливий дар ласки любові, яким Бог уділяє, освятив кохання наших брата Алексея і сестри Ксенії, доручим їх Пану. Просим Пана, как Алексей и Ксения, з'єднані Святым Духом суженства, могли завсёды тешиться здоровьем души и тела. Тебе просим,
Выслухай нас, Пане. Просім пана, каб ён благаславіў іх шлюб, як асвяціў вяселле у Кане Галілейскай. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. просім пана, каб даў ім дасканалае і плоднае каханне, якое дапамагала б ім і несла спакой, а яны давалі добрае сведчанне хрысціянскай веры. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. просім пана, каб яго нябесная ласка падтрымала ўсіх, хто знаходзіцца ў патрэбе, і каб хрысціянскі народ усё больш умацоўваўся ў цнотах. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. просім пана, каб Дух Святы аднавіў ласку сакрамента сужэнства ва ўсіх тут прысутных тужэнствах. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Пане, спашы ласкава духа Твоей любові на гэтых сужанцаў, каб яны сталіся адным сэрцам і адной душою, каб нішто не разлучыла ўжо з'яднаных Табою і нішто не засмучыла тых, каго Ты напомніш сваім благаслаўленнем. Амен. Цяпер ідзе прыгатаванне дароў, можна прысесці. Складаем на алтарь Тобі, з вірою і надією, Пане, просим, а дари любов'ю, хай душа Тобою живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить свободно слов Твоих. Без Тебя мы был мизерный, марный, земли без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Бог прийме ахвяру Твоих, Славление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, прими ахвярные дары, які мы Табе складаем за гэта маладое сужанства. Захавай у Твоих слухаў тое, што ад Цябе ўзяло пачатак праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серцы. узносим их до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы заўсёды, усюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, Ты злучаеш сужанскі саюз з салодкіх ярмом любові і непарыўнай повязю супакою, каб цнатлівая плоднасць святых сужанстваў служыла памнажэнню Тваіх усыноўленых дзяцей. Твой провід і Твая ласка, Пане, невымоўным чынам вядуць да таго, што людзі, народжаныя, каб узбагачаць сабою свет, праз хрост адраджаюцца і памнажаюць Твой касцёл праз Хрыста Пана нашага. Праз Яго з анёламі ўсімі святымі песню хвалу Табе спяваем бясконца усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Отца на вышинях, Благословенный той, кто приходит у имя Пана. Госана на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Цяпер становіся на калені. Таму просім Цябе, асвяці гэты дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканальвай яго ў любові разам з папам наш Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугаў Тваіх, пра Алексея і Ксенію, якіх Ты пажадаў прывесці да дня шлюбу, каб з ласкі Тваёй яны заўсёды трывалі ў супакоі і ўзаемнай любові. Памятай таксама пра братоў і сясёр нашых, якія паслы надзейну васкрашэння, і пра ўсіх, хто Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Насвятейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абранікам, са святымі апостламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Аминь. Молімся да Отця Небеснага, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого.
Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана, каб Ён спаслал свое благословение на гэтых сужанцаў, злучанай святой повязью у Христе, и объединал их у сапраўднай любови. Теперь попрошу молодых стать на колени, а мы будем всем молиться. Боже, Ты моцы сваёй з нічога стварыў усё і установіў суладдзе на пачатку сусвету, а стварыўшы чалавека на сваё падабенства, даў мужчыне жанчыну як неад'емную дапамогу, каб яна была адным целам. Ты нас навучаеш, што гэта адзінства Табою установленное ніколі не можа быць разорванное. Боже, Ты учиніў саюз мужчыны і жанчыны такой вялікаю і святою таямніцаю, што сужанская супольнасць – гэта вобраз саюза Христа з касцёлам. Боже, по Твоей воле жонка злучаецца з мужам, а іх саюз установлены на пачатку чалавецтва. Атрымаў ад Цябе такое вялікае благаслаўленне, што яго не знішчылі ні першародны грэх, ні кара потопу. Глянь з любов'ю на Твоих слугаў, якія заключили сужанскі саюз, а цяпер просяць Твайго благаслаўлення, спашлі на іх ласку Духа Святога, каб Твою любоў, якую Ты напоўніў іх сэрцы, яны верна заховалі у сужанскім саюзе. А дары слугу Твою Ксенію, ласкаю любові і супакою, навучыся шляхам святых жанчын, хвалу якіх абвяшчае Святое Пісанне. Таксама глянь на яе мужа Алексея, каб ставіўся да яе з даверам і сапраўднай пашанай, каб прызнаваў яе роўнасць у супольным жыцці і пакліканні да ласкі, няхай любіць яе такой любоўю, якою Христос любіць свой касцёл. Просім Цябе, Божа, учыні, каб яны вытрывалі ў веры, жылі па воле Тваіх запаведзяў, няхай верны адно аднаму захоўваюць у супольным жыцці чысціню звычаяў і чэрпаюць сілы з Евангелія, для ўсіх будуць добрымі сведкамі Хрыста. Няхай радуюцца дзецям, няхай будуць для іх добрымі бацькамі і няхай дачакаюцца ўнукаў. Учыні таксама, каб, дажыўшы да старасці, яны перайшлі да жыцця благаслаўлёным у валадарстве нябесным праз Христа, Пана нашага. Аминь. Теперь, калі ласка, встаньте. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты войшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе аздароўлена душа моя. Христос полюбіў касцёл і аддаў за яго самога сябе, каб падрыхтаваць сабе нявесту святую і беззаганную.
сябе і астаўся для ўсіх нас. Такі малы, як косты хліб. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сэрца свайго. Скарыся перад ім, пред Господом твоим, а ён падыме цябе. Дарэшты всё отдай, каб цалкам нас прыняў, хто нам всяго сябе дае. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог. Паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сэрца свайго. Молимся. Пані моцы гэта ахвяры зайцоўскай дабрынёй паспрыяй саюзу, якое ты ўстанавіў па воле свайго провіду. Няхай злучаныя святым шлюбам гэтай маладажоны, які ты даў есці з аднаго хлеба і піць з аднаго келіха, жывуць у згодзе ў адзінстве любові праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дякуем за супольную молитву. Алексея и Ксению віншуем с том, что вы пообяцали Богу быть разом до конца жыцця. Гэта вельмі прыгожа, знешне прыгожа, але жадаю, каб гэта таксама, эта прыгажосць, любовь заўсёды была штодня, кожны дзень. І не забывацца, што ў сужанстве, калі бываюць такія дні, што цяжка слухаць іншую асобу, просто трэба молиться, просіць сіл дапамогі і таксама, каб зразумець адзін аднаго. У вас яшчэ ўсё наперадзе, шмат розных прыгод будзе ў вашым сямейным жыцці. А як дзеці з'явяцца, яшчэ будзе шмат цікавага ў вашым жыцці. Таму хай Бог благословляе. І памятайце, што сужанства служыць, каб разам ісці да збаўлення. Разам. Алексей дапамагае Ксении, Ксения Алексею. І так вось разам імкнёмся да Божьего владарства. Таму хай Бог благословляе. Я рад, што сёння атрымалася да вас прыехаць. І цяпер адбудзецца благословленне, і таксама пасля зробіце фотаздымак супольны, і таксама папрашу маладых і сведкаў шлюба зайти ў закрыстую, там подпісы трэба паставіць, што адбыўся шлюб. Пан з вамі. І з духом твоим. Схіліце галовы на благословленне. Бог Отец Прадвечны, няхай захавае вас ва ўзаемнай любові і згодзе, і ў супакоі Хрыста няхай у вас пребывая заўсёды застаецца ў вашым доме. Амен. Будьце шчаслівымі бацькамі, майце благословленне ў дзецях, цешцеся зычлівасцю сяброў, жывіце ў сапраўдным супакоі з усімі. Амен. Будьце сведкамі любові да Бога ў свеце,
каб засмучаныя убогія, атрымаўшы ад вас дапамогу, калісьці з удзячнасцю прынялі вас у вечны дом Божы. Амен. Усіх тут вас прысутных, няхай благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуємо Пану Богу.